Чаму злуецца Лукашенка, на якога новага міністра намякае ягоны выступ і чаму сілавікі прыйшлі ў тэатр удавы Уладзіміра Макея? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенка быў на сваёй малой радзіме ў Оршы. Ён наведаў завод Лехмаш, дзе прайшоўся па вытворчасці, а пасля выступіў перад рабочымі. Дарэчы, ацаніце стыль. Лукашенку пашылі нейкі гібрыд курткі бомбера і кашулі з кароткімі рукавамі, а дырэктара завода Лехмаш Уладзіслава Паўленку дык і ўвогуле апранулі ў вайсковую форму. І гэта, напэўна, звязана з тым, што раней Лехмаш вырабляў швейныя машынкі, гайкі з балтамі, патэльні і казаны для плова, а цяпер працуе ў тым ліку і на вайну. Беларускі завод вырабляе тармазныя колцы для расійскага ракетнага комплекса «Град», якія і дэманстраваў Лукашэнку мілітарызаваны малады дырэктар. Таксама на Лехмашы вырабляюць і корпусы для снарадаў. Праз гэта цяпер завод уваходзіць у вайскова-прамысловы комплекс. Дарэчы, персона дырэктара завода таксама цікавая. Уладзіславу Паўленку ўсяго толькі 31 год. Ён прыйшоў на Лехмаш у 23-м годзе з віцебскага Віцязя, дзе з інжынера-тэхнолага вырас у галоўныя інжынеры. У апошнія гады любога чалавека перад прызначэннем на дырэктарскую пасаду старанна правяраюць на палітычную лаяльнасць. І нягледзячы на малады ўзрост, Паўленка, падобна, падазрэння не выклікаў, бо атрымаў не толькі высокую пасаду, але і адказную, магчыма, аж надта адказную, бо у Лукашэнкі цяпер ёсць прэтэнзіі. Ён хоча, каб завод і не губляў экспарт грамадзянскіх тавараў і нарошчваў працу на абаронку. Ці справіцца з гэтым малады Паўленка, застаецца адкрытым пытанням. Сказать, что я доволен на сегодняшний день вашей работы, абсолютно нет. Поэтому и приехал. Недоволен я и работой начальников, больше всего центральных органов. Пасля Лукашэнку паказалі і мірныя тавары. Напрыклад, тыя ж сякеры, ад чаго ў яго раптам бамбанула. Это позор, что мы больше половины имеем леса и все завозим. Еще одно ему поручение. Он все для леса должен делать здесь. А то, что мы топоры не можем сделать, пилы там, дружба пила, двуручка и прочее, это позор. Прычым, абураючыся сякерамі, Лукашенка чамусьці пнуў і прэм'ера Галушанку, якога нават не было на той сустрэчы. Премьер-министр родился в космосе, он не знает, что такое топор. А я вот посмотрю сегодня. Акрамя таго, Лукашенка канчаткова пераканаўся, што прыдумаў геніяльную ідэю. Гаворка пра будаўніцтва жылля для работнікаў рэгіянальных прадпрыемстваў. Цяпер на сустрэчы з аршанскімі рабочымі ён запэўніў: калі на заводзе адкрыюць новыя магутнасці, то для рабочых дзяржава пабудуе жыллё. Маўляў, тады ў Оршу паедуць жыць і другія людзі. На пытанне, чаму гэта спрацуе, Лукашенка адразу ж адказаў сам. Цытата: «Бо так было ў савецкі час». Пра каго перажывае Лукашенка і на каго ён намякае? Учора ён нечакана адчытаў сваіх прапагандыстаў. Яны, маўляў, часам дазваляюць сабе залішняга. Узровень якасці падае ніжэй за планку і гэтак далей. А пазней стала вядома, што мелася на ўвазе. Аказалася, што незадаволенасць Лукашэнкі выклікалі нападкі ягонай прапаганды на Украіну. Ён адкрыта сказаў: «Давайце акуратней, бо калісьці нам усё ж прыйдзецца наладжваць адносіны з суседзямі». А таксама Лукашенка хвалюецца, што праз воблі яго экзальтаваных тэлевядучых украінскае насельніцтва пачынае ўсё горш і горш ставіцца непасрэдна да яго самого. Таму ён і заклікае сваіх медыаапрычнікаў збаўляць абароты. Так што крыкі і абразы азаронка на адрас беларускіх дэмакратычных палітыкаў і актывістаў нікуды не падзенуцца, бо беларусаў Лукашэнку не шкада і наладжваць адносіны з імі ён не плануе. Таксама магчыма, што ва ўчорашнім лукашэнкаўскім выступе быў намёк на новага міністра інфармацыі, а гэтая пасада ў Беларусі вакантная амаль 2 месяцы. Цяперашні выступ Лукашэнкі перад прапагандыстамі падобна даў зразумець асобу новага высокага чыноўніка. У частцы ацэнак Лукашенка, якому тэзісы выступу заўсёды рыхтуюць загадзя, аказаўся сугучным з думкамі, што транслюе ананімны тэлеграм-канал «Графач», які звязваюць з шэфам АНТ Маратам Маркавым. Маркаў паслядоўна звяртае ўвагу на шкоду бяздумнай шалёнай прапаганды, якая настолькі не вяжацца з рэальнасцю навокал, што мае хутчэй адваротны эфект. Маркаў крытыкуе такія шкодныя элементы ў эфіры, як групоўку
русафілаў падобных Дзермантам і Пятроўскім, крытыкуе спробы рычылоўскіх, якія ніколі ў жыцці не працавалі быць экспертамі ў тонкіх пытаннях, а таксама бяздумную моўную плынь азаронкаў, якая выліваецца ў канкрэтныя праблемы для лукашэнкаўскіх дыпламатаў. Цяпер Лукашенка асцярожна, не пераходзячы на персоны, але наехаў на тых крыкуноў, якія апускаюцца ніжэй за плінтус, выходзяць на экран і паносяць усіх і ўся, лічачы, што ўжо ва ўсім разабраліся. Магчыма, што якраз Маркаў і стане новым міністрам інфармацыі, калі ўжо Лукашенка ўзяўся трансляваць ягоныя думкі. На карысць гэтага кажа і яшчэ адзін момант. Выбар у Лукашэнкі не вельмі шырокі, а лаўка людзей, якія хоць трошку разумеюць у менеджменце медыа, аказалася штучна скарочанай прынамсі на адну фігуру. Ну як жа ты прызначыш Івана Эйсманта міністрам, калі ягоная жонка твой прэс-сакратар? Такое адкрытае кумаўство Лукашенка ніколі не практыкаваў, ды і пасада кіраўніка БТ прыроўненая да міністарскай, толькі што падпарадкоўваецца напрост яму. Іншыя персоны таксама сумнеўныя, напрыклад, галоўны рэдактар Савецкай Беларусі Дмітрый Жук. Ён так сабе фігура як з пункту гледжання эфектыўнасці, так і аўтарытэту ўнутры сістэмы. Ды і наклады яго газеты няўмольна падаюць. Яна трымаецца толькі на прымусовай падпісцы бюджэтнікаў. Шэф канала СТБ Александр Асенка выглядае навічком, якому пакуль рана давяраць буйныя дзяржаўныя пасады. Ён 25 гадоў адпрацаваў на рэгіянальным наваполацкім тэлебачанні і толькі прыглядаецца да сталічных рэалій і правілаў гульні. Ёсць, праўда, і яшчэ адзін кандыдат. З улікам імпэту, энергічнасці і вернасці лукашэнкаўскім ідэалам можна было б уявіць міністрам кіраўніка Дзяржаўнага саюза журналістаў Андрэя Крывашэева. Але ў частцы наменклатурнай вагі і кіраўнічага вопыту яны з Маркавым у розных катэгорыях. Маркаў былы супрацоўнік адміністрацыі Лукашэнкі і цяпер па ўплыве роўны міністрам, у той час як Крывашэеў фігура драбнейшая і малазаўважная. Да таго ж Маркаў былы прафесійны вайсковец, які адслужыў аж 13 гадоў, а сілавікоў, хоць дзейных, хоць былых, Лукашенка вельмі шануе і вельмі ім давярае. І вось быццам бы выбар відавочны, але ж ці патрэбна гэта самому Маркаву? Кіраўнікі АНТ, як самага папулярнага з беларускіх каналаў, гістарычна былі самымі багатымі сярод іншых медыяначальнікаў. Нашмат прыемней служыць Лукашэнку, седзячы на рэкламных плынях свайго канала, чым рабіць тое ж самае ў крэсле міністра інфармацыі, у якога грошай менш, а адказнасці ў разы больш. Праўда, калі ж прызначэнне ўсё ж адбудзецца, то наўрад ці Маркаў зможа сказаць «не хачу». Карацей, сігналы цікавыя, але ці спраўдзяцца яны, пабачым у хуткай будучыні. Палітычныя затрыманні адбыліся ў тэатры ўдавы колішняга міністра замежных спраў Уладзіміра Макея. Днямі сілавікі прыйшлі ў тэатр юнага гледача, якім кіруе Вера Палякова Макей. Яны затрымалі акцёра Аляксандра Гладкага, з якім апублікавалі пакаяльнае відэа. У ім акцёр прызнаецца, што удзельнічаў у пратэстах, быў падпісаны на забароненыя ўладамі рэсурсы і зарэгістраваўся ў плане перамога. Цяпер сілавікі хваляцца, што Гладкаму пагражаюць і адміністратыўная, і крымінальныя справы. Вельмі няпростыя, простыя грамадзяне супраць беларускай гісторыі. Ёсць у Беларусі такі персанаж, якога завуць Сяргей Лушч. Ён быў і валхвом неанацысцкай паганскай суполкі і кіраўніком прарасійскай моладзевай арганізацыі, а цяпер узначальвае чарговую ініцыятыву рускамірцаў пад назвай «Рух Саюз». Ад імя гэтага руху Лушч і яго хаўруснікі накіравалі звароты ў беларускі парламент і Мінгарвыканкам, у якім патрабуюць ад уладаў перайменаваць мінскую вуліцу Каліноўскага. На думку Лушча, цытата, «Каліноўскі не з'яўляецца ніякім народным змагаром за свабоду Беларусі. Гэта каласальная фальсіфікацыя». Канец цытаты. Чым усё гэта скончыцца, незразумела, але тое, што вуліцу Каліноўскага хочуць перайменаваць, ужо даўно анансавалі прапагандысты Азаронак і Гігін. Ды і ўвогуле апошнім часам Каліноўскі стаў для прыхільнікаў Лукашэнкі вялікім раздражняльнікам. Праўда, калі ўлады выкарыстаюць гэты лушчоўскі зварот як фармальную нагоду, маўляў, ну, калі людзі просяць, то мы перайменуем. Гэта будзе трагікамічна, бо пасля гэтыя ж людзі заваляць чыноўнікаў і іншымі зваротамі, заклікамі пазбавіцца яшчэ чаго-небудзь, бо ім патрэбная тут не Беларусь, а Расія, і ісці ім насустрач значыць уласнаруч спрыяць знікненню сваёй краіны. Дзікая гісторыя адбылася ў адной з мінскіх школ. Чытач партала «Зеркала» паскардзіўся, што настаўніца не адпусціла яго малога сына ў прыбіральню падчас заняткаў. І скончылася ўсё сумна, бо дзіця не вытрывала і схадзіла пад сябе проста на уроку. Прычым пасля вучань спрабаваў адпрасіцца дадому, але настаўніца адмахнулася. І ў выніку малы вымушаны быў застацца ў школе яшчэ на некалькі гадзінаў. Цяпер жа чытач кажа, што сын вельмі перажывае і не хоча хадзіць у школу, бо аднакласнікі з яго смяяліся. А таксама пытанне:
ці будуць нейкія наступствы для той настаўніцы. Журналісты пазванілі ў Мінадукацыі і там адказалі, што сітуацыя недапушчальная, але, маўляў, разбірайцеся са школай, пагаварыце з завучам альбо з дырэктарам. Што рабіць, калі гэтыя размовы не дадуць плёну, чыноўнікі не удакладнілі. А ў Барысаве вынеслі прысуд жанчыне, якая збівала і кусала свайго малога сына. Дзіцю на той момант было ўсяго толькі 1,5 года. Яго калацілі рукамі, нагамі і нават мабільным тэлефонам. Цяпер на судзе гора-маці шчыра прызналася, што нічога не памятае, бо была на падпітку. У выніку ёй прысудзілі 2 гады калоніі і прымусовае лячэнне ад алказалежнасці. А на Магілёўшчыне адбылося нашэсце буслоў. Мясцовая жыхарка зняла незвычайнае відэа, на якім птушкі не ходзяць па палях, а масава размяшчаюцца на дрэвах. Дарэчы, калі аўтарка відэа верыць у забабоны, то яе хутка чакае сюрпрыз. Бо па прыкмеце, калі чалавек убачыць зграю буслоў, то ён можа чакаць папаўнення ў сям'і альбо сустрэчу са сваякамі. Незвычайны кілбасны лайфхак показалі ў тыктоку. Аказваецца, пры набыцці ў краме кілбасы можна трошкі сэканоміць. Паглядзіце, магчыма, калі-небудзь вам таксама спатрэбіцца гэтыя парады. Какую интересную надпись нашел в одном из магазинов. И я так понимаю, что она относится именно вот к этим колбасам сыровяленым, сырокопченым и сухим. Эта надпись висит здесь неспроста. Вот почему это нужно делать. Этот тип колбас, поступая в магазин, продолжает усыхать и терять в весе. Поэтому сегодняшний вес и цена будут отличаться от завтрашней не в пользу покупателя. И да, так страдает практически вся сыровяленая и сухая колбаса. Прошу заметить, что даже 10 грамм разницы составляет порядка 30 копеек. А если таких палок покупается 10, 100, 1000. На самом деле усушка колбасы и убыв веса – это не что-то такое сверхъестественное. Это все прописывается в нормативных и технических документах Республики Беларусь. А чтобы магазин не терял выручки, как правило, между продавцом и производителем существуют определенные договоренности и скидки. И да, в обязанности продавца входит сверка реального веса с тем, который указан на этикетке, и в случае разницы переоценивать товар. Вы только что видели сами, что продавец перевесил колбасу и пересчитал ее стоимость. Но, как говорится, доверяй, но проверяй. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.